Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Сёння мы працягваем дэбаты. Палітычнае жыццё Беларусі віруе па-за межамі краіны. Тут працягваецца кампанія па выбарах у каардынацыйную раду. А якія ж выбары? Ды без дэбатаў. Удзельнікі нашай праграмы спрачаюцца на тэмы, важныя для беларускага грамадства. Дэбаты адбываюцца па строгіх правілах. У кожнага ёсць час выказацца, раскрытыкаваць саперніка і адказаць на пытанні. Хто выглядае больш пераканаўча, вырашаеце вы, галасуючы ў чаце трансляцыі. Гэтае галасаванне пачнецца праз некалькі хвілінаў. Мадэрую дэбаты я, Павел Свярдлоў. Сёння ў дэбатах сустракаюцца прадстаўнікі палітычных сілаў, якія супернічаюць на выбарах у каардынацыйную раду. Гэта лідарка спісу «Наша справа» Роза Турарбекова і лідар каманды Латушкі і рух за свабоду, уласна, Павел Латушка. Павел, Роза, прывітанне. Вітаю вас. Прывітанне. Роза Турарбекова, навукоўца, экспертка па міжнароднай палітыцы. Да 2021 года дацэнтка факультэта міжнародных адносін БДУ, ганаровая супрацоўніца універсітэта Уорика, Англія, удзельніца каардынацыйнай рады другога склікання. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, дыпламат. У 2020-м выступіў супраць рэпрэсій, быў звольнены з Купалаўскага тэатра, які тады ачольваў. У Польшчы стварыў Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, у 2022 годзе увайшоў у аб'яднаны пераходны кабінет. Што агульнага ў праграмах гэтых выбарчых суб'ектаў? Чым яны прынцыпова адрозніваюцца? Якія слабыя месцы дэбацёры знойдуць у выступах адно-аднога? Даведаемся літаральна праз пару хвілінаў. Але для пачатку некалькі, так бы мовіць, разагрэвачных пытанняў. Найперш, каротка абазначце, якая палітычная ідэалогія вам блізкая. Роза, пачнем з вас. Если говорить о политической идеологии в традиционном смысле, то, наверное, я бы сейчас не стала прямо ее так обозначать. Понятное дело, что мы все привержены ценностям демократии. Но если говорить о тех ценностях, которые присущи именно нашему объединению, с которыми мы сейчас ведем в Координационный совет, то я бы подчеркнула в первую очередь служение людям, служение простым белорусам и белорускам. И в этом, собственно говоря, и заключается, наверное, на сегодняшний день политическая наша идеология. В каком смысле это служение уже раскрывается в нашей программе, но я так понимаю, по поводу программы будет отдельный вопрос. Так, дзякуй вялікі. Павел, вам слово. Незалежность, отказность, свобода. Наша мэта – змяніць рэжым. Наша мэта, каб Беларусь была дэмакратычнай, незалежнай, свабоднай, еўрапейскай дзяржавай. Прагучала як палітычная крэда. А наступнае пытанне, ці лічыце вы адно-аднога сапернікамі? Павел Павлович, цяпер давайте вы першы. Я считаю партнером Розу Муратовну. Для меня большая честь, что я принимаю участие сегодня в дискуссии с ней, а также то, что такой уважаемый представитель демократических сил Беларуси создал коалицию и также является партнером в кампании избирательной на выборах в Координационный совет. Нет, не считаю. Дякую. Роза Муратовна. Соперникам нет, конкурентам да, потому что на самом деле мы же конкурируем в конечном итоге. Конечно, наш список не является таким обширным, как у Павла Павловича, и для меня тоже большая честь конкурировать именно. Я считаю, что нам это необходимо, я имею в виду конкуренция, этот опыт, для того, чтобы учиться и учить, как говорится, демократии, и этой процедуре важной, потому что мы с вами сейчас будем иметь чуть не ли первый опыт демократических выборов, и в этом смысле, конечно, мы должны быть конкурентами. Это наша социально-политическая роль сейчас. Насчет, как вы сказали? Соперники. Соперники. Ну, наверное, все-таки мы еще не соперники. Это, наверное, дело гораздо более отдаленного будущего. Дзякуй вялікі. Наступнае пытанне было пра тое, дзеля чаго вы ідзеце на выбары ў каардынацыйную раду, але мне здаецца, што нашы сённяшнія суразмоўцы адказалі на гэтае пытанне падчас першага пытання пра іх палітычныя погляды. Таму цяпер мы адразу ж пяройдзем да лёсавання.
Каб вызначыць, хто першым будзе выкладаць сваю пазіцыю, кінем манетку. Будзем такое традыцыйнае лёсванне праводзіць. У нас ёсць манетка ў 2 злотых, на адным баку арол, на іншым лічбачка. Роза, што выбераце? Лічбачку. Лічбачку, двоечку. Павел, вам застаецца арол. Такім чынам падкідваем. Я все ж таки б за евро был, а не за польский злот. Ну, знаходзімся чыста тэхнічна ў Польшы. Дарэчы, такі варыянт, як 1 еўра у нас таксама тут ёсць, але чамусьці вось я спыніўся сёння на злотым. І лічбачка, не ведаю, ці бачна гэта, спадзяюся, што гэта бачна нашим гледачам. Таму пачынаць нашыя дэбаты будзе Роза Турарбекова. У гэтым раўндзе у кожнага ўдзельніка дэбатаў ёсць 3 хвіліны на тое, каб сцісла распавесці пра праграму свайго палітычнага спісу. Роза, вы пачынаеце, вам слова. Наша справа под номером 4. Голосуйте за нашу справу, потому что мы на самом деле в первую очередь ставим во главу угла интересы простых белорусов и белорусок. Наши основные пункты программы уже неоднократно были озвучены, но сейчас я скажу еще раз. В первую очередь это наш лозунг «Не железной заслоне» белорусам для белорусов и белорусок поміж Еврозвязем и Беларусью. Что мы здесь маем на увазе? Пробачьте, что я так перехожу с одного языка на другой. В первую очередь это визы. Как можно больше виз для белорусов, я имею в виду, конечно, европейские визы, для того, чтобы белорусы имели возможность пересекать границу и чтобы железный занавес не опустился окончательно. Туда же входит второй пункт – мобильность. Под мобильностью мы подразумеваем в первую очередь возможность учиться, работать и ездить к своим родным из Беларуси в Европейский Союз и наоборот. И в этом смысле я считаю, что мы в первую очередь должны уделять как можно больше времени и внимания для того, чтобы выделялось как можно больше средств на учебные программы для белорусской молодежи, которая сейчас находится под очень серьезным давлением внутри страны, для нашей рабочей силы, для наших рабочих, которые работают на европейском рынке труда, и в целом возможность гуманитарных поездок, в том числе в сфере здравоохранения. Я знаю, что это очень необходимо для наших белорусов. Третий пункт – это допомога. У нас есть специальная программа, которая разработана для добровольцев в Украине. И у нас этим занимается специальный человек, который идет под номером 2, Анастасия Мохамед, боевой медик. Она создавала медицинскую службу в полку Калиновского. И она идет со своей частью программы для того, чтобы создать системную, организованную помощь для наших добровольцев и волонтеров в Украине. И это одна из самых важных частей нашей программы. Четвертое – это, конечно, санкции. У нас свой подход в этом смысле. Мы за то, чтобы санкции были гибкими и эффективными. Мы за расширение списка санкционного, в первую очередь тех людей, которые ответственны, которые совершили преступления должностного характера, участвовали в репрессиях, в разворачивании репрессий, в создании репрессивной машины. Ну и в целом я думаю, что в общем я вас призываю подписать нашу петицию «Не железной заслоне» и таким образом в первую очередь помочь себе, помочь реализации наших интересов, которые заключаются в том, чтобы не отгораживать Беларусь и белорусов от Европейского Союза, а укреплять нашу европейскую идентичность через открытые границы. В этом смысле наша программа как раз и посвящена этому. И, конечно, важнейшим пунктом этого является восстановление дорожного сообщения и открытие всех погранпунктов, которые на сегодняшний день закрыты. Спасибо за внимание. Дякую вялікі. Павел Латушка, ваша чарга. Я попробую просто представить один день команды Павел Латушка «Рух за свободу», и он был вчера. Он начался в 6:40 интервью крупнейшей радиостанции Польши ТОК-ФМ по тематике, связанной с Беларусью, по акцентированию внимания на наши проблемы. Закончился этот рабочий день в 23:00 ведущему телеканалу Польши интервью «Польсат». В течение дня интервью ТФН-24. Это аудитория минимум 10 миллионов поляков, которые посмотрели это интервью. Это газета «Правда», это польское агентство прессы и так далее. Только буквально за несколько дней это 50 интервью. Это держать Беларусь в повестке.
Если мы говорим про конкретные действия. Вчера я принял участие в открытии выставки вечера, правильно сказать, так, посвященного Станиславу Станиславовичу Шушкевичу в Варшавском университете, где идет обучение на курсе молодых белорусских дипломатов, который мы когда-то создавали в 2020 году. Уже состоялось как минимум 4 набора. И кадровый резерв – это одно из направлений, и мы готовим новых будущих белорусских дипломатов. Вчера в Музее Вольной Беларуси, который уже создан командой Павла Латушко и Рухом за свободу, Народного антикризисного управления, состоялся вечер, организованный совместно с белорусским ПЭНом, где мы говорили о репрессиях в отношении культуры и пригласили туда западных дипломатов, которые пришли на эту презентацию. 1499 фактов репрессий в отношении деятелей культуры. Кстати, еще в 2021 году именно мне пришлось проводить переговоры в Брюсселе с генеральным директоратом по вопросам финансирования о том, что необходимо выделить средства для поддержки белорусской культуры. И они были впервые в истории ЕС выделены в размере 4 миллионов евро. Вопрос распределения, мы никогда их не распределяли, они находятся в других организациях, но деньги все-таки пошли. Вчера мы обсуждали вопрос с депутатом Сейма Польши от Вроцлава по проблемам, связанным с легализацией белорусов, которые находятся во Вроцлаве, с проблемами получения их документов. Вчера мы готовили визит в Белосток, когда наша коалиция приедет, и мы будем встречаться с президентом Белостока по проблематике белорусской диаспоры в Белостоке. Вчера мы обсуждали вопрос создания белорусско-польской политической платформы для того, чтобы в июне провести закрытый стратегический диалог, где выработать конкретные стратегические предложения правительству Польши о том, что важно сделать с точки зрения интересов белорусского общества. Вчера мы направили письмо, повторное письмо заместителю министра семьи Польши и социальной политики Гаевскому по проблематике пенсий для белорусов, которые находятся под международной защитой. Вчера мы направили письмо послу Индии по проблематике, связанной с содействием МЗКТ Пакистану в транспортировке ядерного вооружения. Вчера же мною было направлено письмо в Европейскую службу внешних действий по вопросам применения, введения в действие 14-го санкционного пакета, главное из которых это гармонизация санкций. Это только вчера. И вот это конкретные действия, чем занимается наша команда в течение этих лет. И мы будем просто дальше работать, если хотите, пахать. Работать активно. Дзякуй вялікі, што ж Павел Латушка вырашыў не канцэнтравацца на пунктах праграмы свайго спіса, чым, на маю думку, ускладніў задачу для Розы Турарбекавай, бо наступны раунд гэта раунд пытанняў, як задаваць пытанні пра праграму каманды Латушкі і Рух за свабоду, калі яна не прагучала. Але я думаю, што наша суразмоўца знойдзе выхад. І яшчэ одно пытанне, як расцэняць такі ход нашыя гледачы, тыя, хто цяпер ужо могуць прагаласаваць у чаце трансляцыі за адну з двух пазіцый дэбацёраў. Нагадаю, гэта галасаванне ўжо ідзе, а ў нас на чарзе раунд узаемнай крытыкі. Тут кожны ўдзельнік дэбатаў мае да 3 хвілінаў, за якія можна звярнуць увагу на слабыя бакі ў пазіцыі канкурэнта і задаць яму пытанні, як скарыстаюцца імі нашыя суразмоўцы. Павел Латушка, ваш час пайшоў. Дякую вялікі. Шановная Роза Маратовна, я хотел бы задать пытание, связанное с вашей программой. Я не знайшоў у вашей программе, что вы выступаете за змену режиму Лукашэнкі. Ці выступаете вы за змену режиму? Калі так, то якімі дзеяннямі вы плануеце гэта ажыццявіць? Калі магчыма, гэта конкретно. Вы таксама вельмі бароніце другі склад координацыйнай рады, які, на жаль, атрымаў вельмі негатыўнае стаўленне з боку беларускага грамадства і вельмі вялікую крытыку. Можна казаць нават про мінусавы рэйтынг координацыйнай рады другого склікання, што стварае таксама для нас на сённяшні дзень праблему ў нашай камунікацыі з беларусамі дзеля таго, каб растлумачыць беларусам, чаму важна стварыць, чаму важна абраць, правільна сказаць, координацыйную раду. Якія вынікі вы змаглі дасягнуць падчас вашай працы ў координацыйнай радзе другого склікання, калі можна конкретно, чаму такую рэпутацыю атрымала координацыйная рада, калі можна з доляю крытыкі, бо калі вы лічыце, што не ўсё цудоўна, факт ёсць зусім іншы. Грамадства лічыць, што наўрад ці большасць грамадства, якая цікавіцца менавіта дэмакратычным рухам Беларусі, інакш. Ну і сапраўды, як гэта змяніць тады нам у трэцім скліканні? Вось такія пытанні. Дзякуй вялікі. Роза Маратовна, цяпер я бачу, што вы яшчэ занатоўваеце пытанне Павла Павловича, але цяпер прыйшоў ваш час задаваць пытанне яму. Уважаемый Павел Павлович, я внимательно ознакомилась с вашей программой. Она выглядит достаточно обширным документом.
35 пунктов в 7 разделах на 10-11, по-моему, страницах. С моей точки зрения, если мы идем с предвыборной программой или платформой, все-таки должны быть приоритеты. 35 приоритетов быть не может, должны быть по меньшей мере гораздо меньше приоритетов. Каковы все-таки ваши приоритеты? Выделите, пожалуйста, 3-4 основных. Второй вопрос. Призывы к гармонизации, как вы говорите, санкций в отношении России и Беларуси, с моей точки зрения, могут повлечь за собой ухудшение положения белорусов. Поэтому, вот исходя из этого, потому что санкции против режима все-таки все еще распространяются на все общество. И этот призыв достаточно как бы часто читается, как положить нас в одну корзину с русскими. Как вы можете разъяснить партнерам, что этот призыв не таков? Какие вы в этом смысле проделали оценки предварительные относительно реальных последствий для белорусов? Думали ли вы при этом об этих реальных последствиях? Последний вопрос, что касается ответственности режима. Это все ваши сильные пункты. Вы действительно думаете, что на Лукашенко выдадут ордер? Если даже после 2022 года, то есть то, что случилось в 2022 году, имеется в виду предоставление территории, с территории Беларуси широкомасштабное вторжение, угроза непосредственно независимости Украины, обстрел украинских городов, многочисленные жертвы, использование территории Беларуси в качестве тыла, да, и после всего этого все равно никаким образом не оказалось этого достаточно для того, чтобы сформулировать каким-то образом выдачу данного ордера. С моей точки зрения, может быть, лучше бы ваши усилия направить в другую сторону. У вас серьезный потенциал, и этот потенциал, с моей точки зрения, используется не совсем для белорусов. Мне кажется, что ваш потенциал в большей мере может быть использован для адвокации прав белорусов. И в этом отношении я хотела бы призвать подписать нашу петицию «Не железной заслоне», которая как раз именно ставит своей целью адвокацию прав белорусов. Спасибо большое за внимание к моим вопросам. Дзякуй вялікі, пытанні зададзеныя, і наступны раунд дэбатаў гэта спрэчка. Спрэчка – гэта рэакцыя на крытыку. У Розы Турарбекавай і Паўла Латушкі ёсць да 5 хвілінаў, каб адказаць на крытычныя заўвагі іншага боку. А мы ізноў будзем жорстка сачыць за часам. Нагадаю пытанні, якія задаў Павел Латушка. Па-першае, ці ёсць у праграме спісу «Наша справа» такі пункт, як змена рэжыма? Гэтага не было пачута. І па-другое, чаму Роза Турарбекава бароніць другі склад каардынацыйнай рады, калі все, здаецца, яго так ці інакш хаяць, якімі вынікамі яна можа пахваліцца за час працы КР 2.0. Роза Маратовна, ваши 5 хвилин. Дякую великие за питание. И спасибо, что вы задали такие острые вопросы. Я действительно очень хотела бы на них ответить. Во-первых, почему нет тезиса относительно смены режима? Это не тезис для предвыборной программы, это наша метацель. Потому что, с моей точки зрения, в этот состав Координационного совета на 2-годичный срок мы идем с той программой, которую мы считаем реалистичной реализовать своими усилиями. Что касается метацели, то это цель, которую мы должны с вами реализовать совместно, и в этом смысле мы не должны конкурировать за провозглашение этой цели. Это само собой разумеющиеся вещи. Что касается второго состава Координационного совета, почему я его защищаю? Я его защищаю именно потому, что хотела бы, чтобы состав, институция Координационного совета не получила вот этот негативный имидж с тем, чтобы впоследствии выборы в Координационный совет все-таки состоялись. Потому что есть такой, как бы сказать, момент тонкий, связанный как раз именно с уважением к Конституции. И это уважение к Конституции было подорвано вот этим потоком обвинений в адрес Координационного совета номер 2, иногда объективно, а иногда и нет. Но проблема заключалась в том, что уровень политической культуры настолько низкий, что критика звучала не адресно, то есть конкретно членов Координационного совета за конкретные их действия, а критика звучала огульно.
И в этой связи страдал в первую очередь имидж института, а не имидж Координационного совета конкретного состава, состоящий из конкретных людей, и которые совершали определенные конкретные действия. Критиковать надо действия, критиковать надо конкретных политические фигуры. Вот этого не было. И в этой связи моя позиция именно была такова. Я защищала Координационный совет как институцию, а не как состав из энного количества людей. Что касается... И отсюда зачем надо выбирать, естественно, то есть я отвечаю на этот вопрос, зачем надо выбирать. Нам нужен представительный орган, нам нужна такая площадка, где мы бы согласовывали наши позиции, где наша метацель совмещалась с нашими групповыми разными целями и интересами, где мы бы адвокатировали интересы разных групп и представляли разное видение в нормальной конкурирующей среде. В этой связи, что касается результатов, как раз и отсюда исходя, так как наша справа, фракция «Наша справа» была в меньшинстве, но, тем не менее, она смогла хоть чего-то добиться в составе Координационного совета 2. У нас было две комиссии, студенческая комиссия и комиссия по образованию. Она не состояла полностью из членов нашей фракции, но ее возглавляли как раз и представители нашей фракции. И они, несмотря на сложности работы Координационного совета номер 2, добились конкретных результатов. Что касается студенческой комиссии. Студенческая комиссия занималась верификацией документов студентов, которые обращались непосредственно в комиссию с ходатайством в польские вузы, я имею в виду, комиссия ходатайствовала в польские вузы относительно проблем с различными документами, в первую очередь просроченными документами. Достаточно успешное ходатайство. На заслугу нашей комиссии студенческой в первую очередь лежит, вернее, это их вклад. Что касается Чехии, белорусских студентов Чехии, их не выгнали с их просроченными документами. Программа Калиновского была создана рабочая группа совместно, кстати говоря, с Алиной Ковшик и Татьяной Щецовой, где прошли слушания как раз именно в комиссии по образованию, где обсуждался вопрос, и, кажется, он был решен положительно относительно увеличения стипендий и относительно того, чтобы просрочек больше не было. Мы ведем конкретную борьбу по конкретным направлениям, в частности, по СОЛТу-2. Ставим этот вопрос перед офисом Светланы Тихановской. На сегодняшний день, к сожалению, этот вопрос не решился. Но что касается и комиссии по студенчеству, студенческой комиссии, что касается комиссии по образованию, у них есть конкретные результаты, потому что это те комиссии, куда непосредственно обращались люди. Мы постоянно пытались поддерживать обратную связь с людьми. Но уже не говоря о документах, это меморандум, это... программа, которая была представлена Павлом Терешковичем на стратегический диалог с США, который тоже была выработана вместе с людьми, то есть там была обратная связь. Это составление дорожных карт, это различного рода мероприятия. Что касается моего личного участия в составе международной комиссии за очень маленький срок, вы знаете, что я туда вошла всего лишь навсего в августе. Замглавой комиссии я стала буквально в декабре, после того, как Татьяна Маринич покинула свой пост. За это время мы попытались организовать следующие вещи. Во-первых, я принимала участие в начале диалога с Украиной, я имею в виду с послом Украины по особым поручениям Игорем Кизимом. С ним я давно знакома, и в общем и целом мы смогли установить вот эту вот диалоговую площадку между Координационным советом и господином послом. Второе, это я принимала участие как контактное лицо в стратегическом диалоге в начале рабочих групп стратегического диалога с США. Я в этом смысле сделала совсем немного, за небольшое количество времени, но если вы говорите о результатах, вот вам результат. Я не знаю, у меня есть ли еще время на... Нет, на жаль, 5 хвілінаў скончыліся, і цяпер мы мусім даць 5 хвілінаў, а можа нават крыху больш для справядлівасці Паўлу Латушку, каб адказаць на вашыя пытанні. А пытанні гэтыя, я нагадаю, былі такімі. Па-першае, якія прыярытэты вы ставіце са сваёй вельмі вялікай, вельмі доўгай праграмы свайго выбарчага спіса. Далей гарманізацыя санкцый у дачыненні да Расіі і Беларусі хутчэй за ўсё пагоршыць становішча беларусаў. Як вы да гэтага ставіцеся, ці ёсць нейкія разлікі, ну і дазволю сабе перафармуляваць, так ці спачуваеце вы беларусам, якія стаяць у чэргах і не толькі на мяжы, а і ў магчымых чэргах за дэфіцытнымі таварамі і гэтак далей.
Ну і трэцяе пытанне было пра тое, ці сапраўды вы верыце ў тое, што на Лукашэнку выдадуць ордэр, я так разумею, гаворка пра міжнародны крымінальны суд, хаця нават пасля таго, як ён падтрымаў Расію ў нападзе на Ўкраіну, гэтага ордэра выдадзена да цяперашняга часу не было. Павел Павлович. Дякую вялікі. Калі тычыцца 7 галоўных накірункаў у 5 падпунктаў, калі вы проста метадам рандомным паставіце пытанне па кожнаму пункту, па кожнаму мы гатовы даць адказ, што зроблена, што робіцца і якую мэту мы дасягаем, калі выканаем гэтую мэту. Бярэм, напрыклад, ціск, гарманізацыя гандлёвых санкцый супраць рэжыму і Расіі. Зараз разглядаецца Еўрапейскім Саюзам пакет 14 па гарманізацыі санкцый. Галоўная праблема была калійнае ўгнаенне. Мы вялі даволі актыўныя перамовы, і я спадзяюся, што пакет санкцыйнай па гарманізацыі будзе прыняты бліжэйшым часам. Абмежаванне транзіта санкцыйных тавараў праз Беларусь. Гэта галоўная тэма, якую я падымаў яшчэ ў снежні мінулага года ў Брусэлі на сустрэчы з упаўнаважным па пытаннях санкцый з падаром амбасадарам Саліванам. Санкцыі за палітзняволеных. Мы ўнеслі ўжо некалькі прапановаў вельмі дэтальных, канкрэтных, з каталогам тавараў, якіх вытворчасцю занимаются палітзняволеныя ў Беларусі. На жаль, у наших партнёраў няма пакуль палітычнай волі ўводзіць санкцыі за палітзняволеных так, як мы хацеліся. Але мы гэтым канкрэтна робім. Мы падрыхтавалі матэрыялы і дакументы, абгрунтаванні, робім адвакацыю. Санкцыі супраць саюзнай дзяржавы. Мы падрыхтавалі адпаведную справаздачу па саюзнай дзяржаве ролі ў вайне, да чаго, якім чынам выкарыстоўвае Расія саюзную дзяржаву, каб інкарпараваць Беларусі. Прапанавалі амерыканцам увесці санкцыі. З улікам таго, што ў 2020 годзе быў прыняты Belarus Democracy Act, у якім было прапісаны санкцыі за спрыянне прафсаюзную дзяржаву інкарпарацыі Беларусі. На жаль, амерыканскі бок пакуль такіх санкцый не ўвёў, але мы не супынімся і будзем далей працаваць. Дарэчы, Мезенцаў ўжо пад санкцыямі, як дзяржаўны сакратар саюзнай дзяржавы, у тым ліку з нашай прапановы за злачынствы супраць украінскіх дзяцей. Персанальныя санкцыі. Больш 500 асобаў было ўнесена ў санкцыі, падрыхтаваныя былі прапановы менавіта нашай камандай. Гэта кожнае дасье на кожную асобу. Гэта лінкі, гэта дадзеныя, гэта праверка дадзеных у кіберпартызанаў, у Белпола. Это юрыдычнае абгрунтаванне. Гэта ўсё было падрыхтавана нашай камандай. Вось просто я ўзяў ціск. Калі мы кажам пра гарманізацыю санкцый, галоўнае трэба зразумець, калі хтосьці ставіць мэту. Я думаю, што спадарня Роза Маратаўна таксама ставіць мэту перамогу Украіны, то ўсё іншае гэта палітыканства. Калі мы супраць таго, каб Украіна перамагла, то давайте будзем прапановваць адмяніць санкцыі ад рэжыму Лукашенко. Давайте будзем выступаць супраць гарманізацыі санкцый, бо на сённяшні дзень Беларусь вялікая дзірка, праз якую ідуць тавары ў Расійскую Федэрацыю, мікрасхемы, якія пазней трапляюць у ракетамі, якія забіваюць украінскіх дзяцей. Так вось, мы павінны зразумець, да той пары, пакуль не будуць згарманізаваныя санкцыі, праз Беларусь, праз Лукашэнку будзе ісці падтрымка ў працягванні вайны. Галоўная стратэгічная мэта перамога Украіны. Хто выступае супраць гэтага, гэта ўсё палітыканства. Што тычыцца наступстваў да беларусаў, трэба раздзяляць санкцыі. Закрытыя памежныя пераходы гэта не санкцыі, гэта пытанне нацыянальнай бяспекі гэтых краін, якія прымаюць адпаведныя рашэнні. І па гэтаму я неаднойчы размаўляў і з намеснікам міністра ўнутраных спраў Польшы, і з міністрам ўнутраных спраў Латвіі, і з дырэктарам дэпартамента МЗС Літвы. Пытанне ставім, што трэба адкрываць пераходы, каб людзям было лягчэй перасякаць мяжу. І, конечно, мы заходзім з эмпатыяй да беларусаў, усіх тых, якія стаяць у чэргах. Гэта павінна стаць нашай галоўнай задачай. На жаль, нашы партнёры кажуць, што прыярытэтам з'яўляецца нацыянальная бяспека. Іх з аднаго боку можна зразумець, але з іншага боку гэта не азначае, што мы не павінны гэтага дамагацца. Калі мы кажам пра ордэр, мы займаемся менавіта адказнасцю, только наша каманда, перадусім, можа так сказаць правільна, перадусім наша каманда, якая імкнецца абрацца ў координацыйную раду. Так што, мы готовы выбачыць Лукашенку злачынства? Я лічу абсалютна рэальным, што Лукашенко будзе прыцягнуты да адказнасці. Мы працуем па двух галоўных накірунках. Гэта злачынствы ваенныя, звязаныя з незаконным вывозам украінскіх дзяцей. І мы падрыхтавалі две камунікацыі, рыхтуем трэцюю, ўжо перадалі ў міжнародны крымінальны суд, за што вялікая агрэсія ідзе на нашу каманду, на членах нашых сем'яў і гэтак далей. І другое, гэта перадача сітуацыі ў Беларусі у сувязі з фактамі сотен тысяч злачынстваў супраць чалавечнасці, супраць нас, беларусаў. Гэта гвалт, гэта рэпрэсіі, гэта звальненне, гэта дэпартацыя беларусаў з Беларусі. І гэта абсалютная рэальнасць. Я спадзяюся, што гэта атрымаецца. На жаль, я публічна не магу шмат казаць, гэтай тэмы вельмі закрыты, але гэта штодзённая метадычная праца. Адвакацыя беларусаў падпісаць петыцыю. Так у нас ёсць пункт салідарнасці, дзе мы выказваемся менавіта і пра пагранічныя пераходы, і пра візавую тэматыку. Сёння я ў Сенаце Польшы размаўляў пра гэтую справу з маршалкам Сената.
з амбасадарам Артурам Міхальскім. Гэтая тэма пастаянная тэма ў размоў. На жаль, у Польшы сітуацыя звязана з унутранай праблемай крымінальнай справы у сувязі з тым, што было незаконнае лабаванне выдачы візаў у трэціх краінах. І гэта сёння таксама, на жаль, адбіваецца на нашых інтарэсах. Але гэта зноў-такі не азначае, што мы не павінны дамагацца, каб гэта змяніць. Здаецца, я адказаў на ўсе пытанні. Ну і уклаўся ў 5 хвілінаў. Што ж, сябры, ад спрэчкі пераходзім да заключных словаў. Гэта апошняя частка дэбатаў. Супернікі маюць па 3 хвіліны, каб патлумачыць нам і вам, шаноўныя гледачы, чаму менавіта той, а не іншы бок перамог. Не забывайцеся, калі ласка, галасаваць у чаце трансляцыі. Пачынае Роза Турарбекова. Но все-таки я считаю, что мои слова несколько были интерпретированы вольно. Я не говорила о том, что... Я говорила не про ответственность, а про международный ордер. Это первое. Второе. Что касается санкций, из всего из того, что я услышала, я так понимаю, что в общем и целом направление не очень продвигается. Потому что санкции за политзаключенные не получаются, союзное государство санкций фактически тоже не получает. Беларусь Democracy Act, мы не дождемся санкций в отношении союзного государства. Что касается списочного санкций, я имею в виду списка подсанкционных лиц, 500 личностей, но я точно знаю, что из сферы образования практически никто туда не попал, а масштабные были репрессии именно в сфере образования. Например, такая личность, как господин Король, я имею в виду ректора Белорусского государственного университета, он так и не попал в этот список, уже не говоря про ректорах по безопасности, которые являются офицерами КГБ, которые непосредственно принимали участие в увольнении и посадке преподавателей. И то же самое, что касается преследования студентов. Для меня удивительно, что до сих пор никто из них не попал в санкционный список. Поэтому в этой связи у меня все-таки есть некоторые замечания. Что касается гармонизации санкций, я говорила не о том, чтобы отменить санкции, я говорила о введении новых санкций. То, на чем вы настаиваете, о гармонизации санкций. Когда вы говорите о том, что через гармонизацию санкций вы затыкаете дырки, вы забываете самое главное, что дырки-то в основном лежат не в Беларуси, а дырки все находятся в Центральной Азии, в Китае и в Индии. Вот как раз здесь надо действовать. И с моей точки зрения, в большей степени более бы эффективно было бы действовать по затыканию именно тех самых дырок. Отсюда вот это вопрос эффективности, гибкости и эффективности санкций встает перед нами с вами. Поэтому я считаю, что введение новых санкций не решит этого вопроса, а вот как раз затыкание дырок, и в данном случае не Беларусь главная дырка, а очевидно, где главные дырки находятся. Вот там действительно стоит поработать, там, где речь идет о масштабном обходе санкций. Что касается этих вопросов, связанных с нашим трактованием того, насколько мы эффективны или неэффективны. С моей точки зрения, когда мы с вами идем в Координационный совет, мы в первую очередь с вами должны научиться работать совместно. Я надеюсь, что, Павел Павлович, мы с вами сработаемся вместе, тем более, что у нас с вами все-таки, как это ни крути, общие метацели. Конечно, мы с вами по-разному, может быть, видим подрыв режима. Я вижу в первую очередь подрыв режима за счет того, чтобы железный занавес не опускался, за то, чтобы мы адвокатировали как можно больше, все свои усилия уделяли как раз именно этому вопросу. Мы с вами видим, конечно, разные аргументации польской, литовской, латышской и всех остальных сторон, но мы должны, конечно, аргументировать в первую очередь права белорусов и белорусок. И я в этом смысле готова предоставить наши аргументы, связанные как раз с открытием границ. И как раз это не связано с секьюритизацией. Напротив, они свидетельствуют, чем больше открыты границы, тем больше контроль на границе. Потому что чем больше средств выделяется на открытие границ, на людей, которые там обслуживают, тем больше там будет контроля. И вот именно таким образом, мне кажется, стоит поворачивать проблему. Ну, у меня, пожалуй, все. Ізноў крыху И перабрала. присоединяйтесь к нашей петиции, пожалуйста, не железной заслоне. Вот к этому я и призываю. Перабрала свой час Роза Турарбекова, але тым не менш. А цяпер заключныя словы ад Паўла Латушкі. Калі ласка. Першае, вы памыляецеся, калі кажаце, што няма рэктароў ВНУ беларускіх у санкцыйных спісах. Іх ёсць 2, як мінімум. Другое, калі мы кажам пра тое, што трэба кагосьці ўнесці, я згодны з вами, трэба. Хтосьці кажа, трэба, а хтосьці бярэ і робіць. І калі падрыхтаваць мінімум 500 прозвішчаў у санкцыйныя спісы, гэта на кожную асобу
трэба патраціць дзень, можа трохі менш, але на кожную асобу трэба сфарміраваць дасье, доказы, базы, праверыць дадзены і пазней яшчэ не просто накіраваць у еўрапейскую службу знешніх дзеянняў, бо так это не працуе, а пралабаваць гэта праз некаторыя краіны, праз одну, праз две, праз тры. І над гэтым метадычна трэба працаваць. І таму трэба правесці, можа нават 10, а можа і нават больш перамову, каб гэта атрымалася. Так вось мы гэта просто бярэм і робім. Калі шароўная Роза Маратовна, вы гатовы нам разам дапамагаць, разам супрацоўнічаць, рыхтаваць. Я ж не супраць, я за тое, каб гэтыя рэктары, якія рэпрэсануюць студэнтаў, былі ў гэтых спісах. Але ў нас просто не хапае чалавечых рэсурсаў, бо мы працуем 24/7. І гэтыя чалавечыя рэсурсы ў санкцыйнай секцыі, назовем так, гэта 2 чалавека, якія займаюцца гэтымі пытаннямі, вельмі патрэбны. Калі мы кажам пра гарманізацыю санкцый, вы узгадваеце, яшчэ раз, мы павінны зразумець адну вельмі базовую, важную рэч. Калі не будуць аднолькавыя санкцыі супраць рэжыму і супраць Расіі, то рэжым будзе зарабляць на санкцыях. На сённяшні дзень ўсё ж такі мы даволі блізкія да таго, каб Еўрапейскі Саюз прыняў 14-й санкцыйны пакет, накіраваны на тое, каб згарманізаваць санкцыі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі і Расійскай Федэрацыі. І паверце, гэта титанічная праца апошняга года. Першыя свае перамовы я правёў па важнасці гарманізацыі санкцый у сакавіку 2022 года. 17 сустрэчаў з міністрамі і намеснікамі міністраў замежных спраў. Калі я ім казаў, не зрабіце памылку, не увядзіце розныя санкцыі у адносінах да Расіі і рэжыму Лукашэнка, бо Лукашэнка будзе скарыстоўваць гэтыя абыход санкцый. Гэта адбываецца. На жаль, нашы партнёры так цяжка прымаюць гэтыя рашэнні, бо ёсць розная тактыка, ёсць стратэгія. Ёсць стратэгія не таўкнуць Лукашэнка на тое, каб ён перайшоў чырвоную рысу, бо калі ён перайдзе чырвоную рысу, то ён ядерную зброю прымеце. І таму аргумент, я так, конечно, жартую, аргумент, што не трэба ўводзіць моцныя санкцыі ў адносінах да Лукашэнка. Што тычыцца ордера на арышт, я веру ў тое, што ён ордер атрымае. На сённяшні дзень за злачынства агрэсіі самым рэальным з'яўляецца трыбунал, які ствараецца ў Савеце Еўропы. І мы таксама супрацоўнічаем з украінскім бокам, з Генеральнай прокуратуры, з МЗС Украіны, каб пераказваць доказы злачынстваў, звязаных з агрэсіяй супраць Украіны. І вось тут ёсць рэальная магчымасць да працы. І тут мало рук не бывае. Калі гатовы дапамагаць, мы гатовы. Перакананы, што мы спрацуемся з вами і будзе магчымасць добра супрацоўнічаць у Коаліцыйную раду, калі нам, конечно, давераць Беларусь. Што ж, мне здаецца, што гэта была далёка не кропка, а коска ў размове паміж Розай Турарбекавай і Паўлам Латушкам, у размове, якая, безумоўна, працягнецца у каардынацыйнай радзе. Ну, а я рады, што цяпер падчас нашых дэбатаў яны спрачаліся адно з адным і слухалі адно аднога. На гэтым абавязковая праграма дэбатаў скончаная. Роза, Павел, шчыры вам дзякуй і да пабачэння. Дзякуй вялікі. Да пабачэння, Роза Маратовна. Да пабачэння, Еўрарада. Так само. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Жыве вечна, а нам застаецца даведацца, хто ж сёння быў больш пераканаўчым, то пераходзім да падсумавання вынікаў. А падсумоўваць вынікі, як заўсёды, будзем мы. Я Зміцер Лукашук, ну, але я так вось, як упрыгожванне гэтага кадру, а самы галоўны падсумоўшчык у нас па традыцыі, і дзякуй яму за гэта, медыаэксперт і галоўны аналітык, ці як там правильно сказаць, старэйшы аналітык медыа IQ Паўлюк Быкоўскі. Добрый дзень, спадар Паўлюк. Вітаю вас. Ну што ж, я так разумею, гэта былі ў нас апошнія дэбаты датычна выбараў у Коордынацыйную раду. Сустрэліся две такія VIP-персоны, Павел Латушка і Роза Турарбекова. Мы маем ужо вынік галасавання. За Павла Латушку прагаласавала 54% нашых гледачоў, ну тых, хто прагаласаваў, і 46% адпаведна за Розу Турарбекаву. Але якія у вас уражанні ад гэтых дэбатаў? Ну, вось гэтыя дэбаты упершыню нагадваюць тое, пра што я некалькі разоў згадваў пры падвядзенні вынікаў, оксфордскія дэбаты. Але тут был адзін бок, які больш працаваў па правилах оксфордских дэбатаў. Это была Роза Турарбекова, і Павел Латушка трошки па-іншаму падыходзіў. І у оксфордскіх дэбатах, калі ўжо пра іх узгадалі,
ацэньваюцца як аргументы бакоў, так і аратарскае майстэрства. Яна, праўда, розную вагу мае, але тут можна сказаць, што была вельмі вялікая перавага аргументаў з боку Турарбекавай, калі яна казала пра праграму, задавала пытанні і так далей, яна рэагавала на тое, што казаў Латушка. А з боку Латушкі было больш цікавы падыход такі аратарскі, ён сваёй харызмай, сваімі прыкладам, вобразамі аднаго дня сваёй працы і так далей адказваў на гэтыя пытанні, хаця фактычна ён не адказваў. Ён замест адказваў на пытанні прапановаў свой падыход. І гэта відавочна аўдыторыі спадабалася. Але што ў нас не атрымалася пачуць? Мы не даведаліся ідэалогію і палітычныя прыхільнасці абодвух удзельнікаў дэбатаў, яны адмовіліся пра гэта казаць. І праграма Латушкі, нягледзячы на наўпрост пастаўленыя Розай Турарбекавай пытанні, так і не прагучала. Бо яна сказала, што яна яе чытала. Сам Латушка, калі была магчымасць расказваць пра праграму, пра гэта не расказаў. А калі яна папрасіла расказаць асноўныя прыярытэты, ён зноў стаў расказваць пра тое, якім чынам ён і яго каманда працуе на тое, каб санкцыі білі праціўніка і гэтак далей. Дзіўна, вот я чую ваш аналіз, так здаецца, слухаеш Латушку і іншыя ўражанні, а калі слухаеш ваш аналіз, і мне чамусьці узгадваецца Лукашенко. У тым сэнсе, што вот я памятаю некалькі разоў, вот я быў і інтэрв'ю з ім рабіў, і на розных прэс-канферэнцыях, ты задаеш яму пытанне, закідваеш тэму, і ён такі: ну што я вам хочу на гэта сказаць, і расказвае пра сваё. Это такі просто не лукашэнкаўскі, а такі аратарскі прыём, які дае магчымасць выступіць з моцнай пазіцыі, і калі аўдыторыя гэта дазваляе, то гэта спрацоўвае. Калі аўдыторыя не дазваляе, тады это не працуе, бо калі б это было не у такім фармаце, вельмі фармалізаваным з аднаго боку, а з другого боку даволі вольным, ніхто не патрабаваў, каб сапраўды адказалі на пастаўленае пытанне, то гэта спрацавала. Але калі б это былі дэбаты, не ведаю, у нейкай праграме кшталту Hard Talk на BBC, дзе выпытвалі бы у Латушкі, што ж он все ж таки меў на увазе, што ён мусіць сказаць на гэта канкрэтнае пытанне у такім вот жорсткім манеры, а не ў тым лагодным, які у вас все роўна, хаця у вас адрозніваецца ад іншых беларускіх журналістаў, але все роўна больш лагодны, чым у такіх вот стандартаў вельмі таких моцных удараў у лоб, не пытаннічкамі, а пытаннямі шоу на некаторых іншых перадачах заходніх. У нас это пакуль працуе. Паглядзім, як это будзе далей, бо ўсё ж такі гэта кампанія выбараў Коордынацыйную раду показала, што ў нас ёсць, нават здавалася б, на нечаканым месцы ўзнікаюць і спрэчкі, і інтрыгі, і расследаванні, і нават, дзякуй Богу, не дайшло да боек. Ну вот мы не пачулі ад наших дэбацёраў ні іх палітычныя пазіцыі, ні, в прынцыпе, як вы кажаце, уцямнага адказу пра праграму. Не, пра праграму Роза Турарбекава расказала, але не задала гэта пытанне Латушку, і ён якраз адышоў ад гэтага адказу. У нас яшчэ была такая мэта, каб яны раскрылі сваё бачанне на пытанне прыярытэтаў Дэмсіл. Яны далі адказ? Тут атрымалася цікава. Калі спадар Латушка задаў Турарбекавай пытанне, а чаму у вас няма мэты зрынання рэжыма, што вы для гэта збіраецеся рабіць, аказалася, у яе был падрыхтаваны у рукаве адказ. Это наша мэта, я забыўся, як даслоўна яна сказала, мэта, бо яна па-рускі это казала, і атрымліваецца, што у яе ўжо ёсць адказ на гэта пытанне, і гэта тое, для чаго трэба імкнуцца. Але то, што ў іх не супадаюць пазіцыі, што рабіць, напрыклад, з санкцыямі, але гэта все вядзе да адной мэты, гэта даволі цікавы момант аказваецца. І тут цяжка сказаць. Напэўна, калі казаць пра нашы дэмакратычныя сілы, то там сапраўды ёсць людзі з рознымі перакананнямі. І калі мы тут убачылі магчымасць таго, што ёсць агульная мэта, але розныя тактычныя накірункі выбіраюць Турарбекава і Латушка, гэта паказвае то, што у нас карціна стракатая, неаднастайная, і ад людзей, якія будуць галасаваць, будзе залежаць, хто якую вагу атрымае пры прыняцці рашэнняў. На што вы звярнулі увагу сярод нашых дебатантаў, там можа быць што-небудзь у пазіцыі,
у фармуляванні, у пазіцыянаванні, у чым вот на што звярнулі ўвагу? Тут атрымалася, напрыклад, цікавая гісторыя з гарманізацыяй санкцый. Я думаю, што я магу памыляцца, але Роза Турарбекова думала, што калі яна будзе казаць пра гарманізацыю санкцый, то гэта будзе аўдыторыі цалкам зразумела, чаму тое, што прапануе Латушка, можа ударыць допустим па шараговых беларусах унутры Беларусі. Але гэта не так зразумела. У сваю чаргу Латушка сам раскрыў, што гаворка в гарманізацыі ідзе пра тое, што санкцыі ураўняліся паміж у дачыненні да Беларусі і да Расіі. І гэта даволі цікава, бо калі б ён гэтага не зрабіў, я думаю, што масавая аўдыторыя магла бы не заўважаць, у чым адрозніваюцца рэальныя іх пазіцыі, бо Турарбекова казала, што санкцыі павінны быць эфектыўнымі і так далее, і так далее. І аказваецца, і яна за санкцыі, і ён за санкцыі, але аказваецца, яна супраць таго, каб беларусаў класці в адзін кошык з рускімі, а Латушка за. Але яны па-рознаму упакоўвалі свае адказы, і гэта даволі цікава, што атрымалася іх, так мовіць, сутыкнуць ілбамі. А што датычна ордэра на арышт Лукашэнкі, з якім вот, ну, как бы так, на сцяг на свой павесіў Латушка, як у іх пазіцыі па гэтаму? Ну, глядзіце, Роза Турарбекова паставіла пытанне веры. Ну, і Латушка адказаў, што ён верыць. І гэта вот якраз ёсць той момант, калі цяжка пераходзіць з канкрэтных цвёрдых фактаў на тое, у чым перакананыя людзі. Бо нават можна сказаць, што людзі аднолькава маюць нейкія сур'ёзныя перакананні, але могуць перакананыя ў розным. І не факт, што то, у чым яны перакананыя, адбудзецца. Ну, але тут сітуацыя, мы чуем адказ Латушкі, ён верыць, што яго праца на стварэнне дасье, на напісанне розных дакументаў для тых органаў, якія могуць спрыяць надаццю ордера на Александра Лукашенко, дасць плён. Ну, паглядзім, як оно будзе па праўдзе. Вот сапраўды дзіўная сітуацыя, калі пытанне веры, я ўжо чуў такое выказванне, што нават легітымнасць Ціханаўскай гэта пытанне веры. Ну, глядзіце, насамрэч, калі браць не юрыдычную галіну, а менавіта то, як это працуе ў масавай свядомасці, то это, безумоўна, пытанне веры. Ці людзі вераць, што легітымнасць ёсць, і яе няма. Бо одно пытанне, калі браць юрыдычную галіну, то это легальнасць, іншае пытанне — легітымнасць. Калі все працэдуры выкананы, то гэта можа быць легальна. Тут у нас працэдуры не былі выкананы. Тут мы гаворым пра тое, што людзі у вялікай колькасці перакананы ў тым, што на тых выбарах большасць галасоў была аддадзена за Ціханаўскую, што яна мае права быць прадстаўніком беларускага народа, але яна сама на сябе не брала функцыі выступаць як прэзідэнт. Яна не праводзіла інаўгурацыю, і так сябе яна не называе, хаця некаторыя людзі ў яе атачэнні так да яе звяртаюцца, прэзідэнт-элект. Але сама яна так не кажа. І ў гэтай сітуацыі аказваецца, што у гісторыі застаецца, яна не прысвоіла сабе гэтыя амбіцыі, але яна несла гэтую функцыю. І гэта даволі цікава. І гэта менавіта тычыцца таго, ці была ў яе легітымнасці, ёсць яна і ў яе. Добра, на завяршэнне ўсё ж таки абодва наших спікера, спікер і спікерка, уж выбачайце, у дадзенай сітуацыі нават не ведаю, як правільна, каб нікого... Правільна, спікерка і спікер, бо у вас было чаргаванне. Ага, спікерка і спікер. Добра. Яны людзі дасведчаныя. У аратарстве і мастацтве таксама, што Латушка со сваімі публічнымі выступамі і выступамі штодня па ўсіх сваіх 21 каналу ў соцсетках, што спадарыня Роза, якая і выкладчык перад аўдыторыяй умее трымацца і размаўляць, эфіры на Еўрарадыё штотыдзень, і ўсё ж таки, у каго з іх атрымалася больш пераканаўча данесці свой месседж, сваю пазіцыю, свае аргументы да вас, прынамсі? Ну, тут это трошки не так працуе. Мы бачым, якое было галасаванне для аўдыторыі. Тут я пабачыў, што Турарбекова мае аргументы, яна можа патлумачыць сваю пазіцыю. Латушка таксама мае аргументы, але ён не збіраецца тлумачыць сваю пазіцыю, ён паказвае вобраз, што ён заняты карыснай працай. І гэта мяне не пераконвае. Але натуральна, што гэта... Па прынцыпу
бяры і рабі некогда аб'ясняць, да? Ну гэта так, ён гэты аргументы выкарыстаў у заключнай прамове, замест аргумента это выкарыстаў, але гэта ёсць пераканаўчым для масавай аўдыторыі само па сабе, і гэта працуе, мы бачым вынікі галасавання. Само па сабе тут складана сказаць, і больш за тое я не думаю, што я мушу ў эфіры казаць, як я збіраюся галасаваць на выбарах у Координаційную раду. Так, ўсё ж таки голас ваш за каго у гэтай спрэчцы? Я бы сказал, что лепшыя аргументы былі ў Розы Турарбекавай, лепшыя аратарскія якасці праявіў Павел Латушка. Ваши сімпатыі на баку? Я адзначыў абодва бакі. Вот цяжка размаўляць з гэтым чалавекам, хаця вот разумны, не горш за Латушку вот можа аратарам выступаць. А для чаго? Каб было. Дзякуй вялікі. Паўлюк Быкоўскі, Зміцер Лукашук. Такім чынам 54% у Павла Латушкі і 46% у Розы Турарбекавай. З такім вось вынікам скончыліся гэтыя дэбаты. Ну а як скончыцца галасаванне на выбарах у Координаційную раду, мы даведаемся праз 3 дні, а гэта залежыць ад вас у тым ліку. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Дзякуй, Паўлюк. Дзякуй вам.